Вітанне сябры. 21 лютага ва ўсім свеце адзначаецца Дзень роднай мовы. Беларусы адзначаюць Дзень беларускай мовы. І зараз гэта асабліва актуальна для нашай нацыі, бо наша родная мова ў цяжкім становішчы. І наша мэта, наша нават гістарычная задача — гэта захаваць нашу мову і адрадзіць. І бадай найлепшымі ратаўнікамі нашай мовы ёсць дзеткі беларускія, наша моладзь. І вось у нас ёсць нашы сябры, тэатральная студыя «Купалінка», дзе займаюцца таленавітыя дзеткі, якія адмыслова для нашай сённяшняй падзеі запісалі відэа з беларускімі вершамі. Мы пачнем з прагляду гэтага відэа для натхнення. Будь ласка, включыце відэа. Кажуць, мова моя аджывае, век свой ціхі, ёй знікнуць пара. Для мяне ж яна вечна жывая, як раса, як сляза, як зара. Гэта ластавак шчабятанне, звон світальнай палескіх крыніц. Сын чабору, і барвы зарніц, і буслінае клякатанне. Калі ж хто загадае, не трэба адрачыцца ад мовы народ. Папрашу я і сонца, і неба, мне не трэба ні славы, ні хлеба, асудзіце на безліч нягод. Толькі месяца назвы пакіньце, назвы родныя, роднай зямлі. Пра якія з малясту блакіце, борщ шуміць і пяюць жураўлі. Студзень з казкамі снежных аблокаў, люты сцёдай на сені мароз. Сакавік з сакатаннем сокаў, непаўторных вясновых бяроз. Красавіца смала на кіліўню. Травень з пехам кахання сеў бой. Чэрвень з ягоднай зарою. Ліпень з меда, пшаніца жнівень. Спевы, яблочны, велосень. Светлы кастрычнік у празрыстасці чыстай, крынічнай. Лістапад, залаты лістапад. Снежень, першы густы зняпад. Ці плачу я, ці пею, ці размаўляю з матуляю. Песню сваю, мову сваю я да грудзей прытульваю. Травень. Цудоўнае відэа. Зараз запрашаю да слова Зінову Станіславовича Козляка. Будь ласка. Про мову уже столько сказано, что треба только повторять, бо это важнейшее, что есть у культуры, и важнейшее, что створило человечество. Это мова. Так вот, я хочу вам прочитать початок Евангелия от Яна. Я могу сказать, что Библия, Евангелие, Святые книги, они написаны вельми простой мовой. Давно. И люди высокоэдукованные, техничные, интеллектуалы, философы. И они рационально эдукованные, рационально мыслящие. Им бывает тяжко разуметь эту простую мову евангельскую. И они, некоторые посмехаются, ерунда. А справа в том, что кроме нашего рационального мышления есть мышление духовное. Человек живет духом, и вот эти простые слова
які написані в Євангелії, у святих текстах, і вони сприймаються духовним розумом. І це вельми важливо. Коли духовний розум спить, то тяжко зрозуміти, тяжко сприйняти. Це питання вельми важне і для розуміння нашої мови. Так от що говорив любимий учень Ісуса Христа, апостол Ян. На початку було Слово. І Слово було у Бога. І Богом було Слово. І воно було у Бога на початку. Усе через Його сталося, і без Його нічого не сталося з того, що сталося. В нім було життя. І життя було світлом людей. А світло світить у темряві. І темря не огорнула його. Що таке темря? Темря – це відсутність світла. Темрі, як істоти, як з'явлення, не існує. Темрі нема. Є тільки світло. І коли світла нема, тоді темря. Але темрі, як істота, не існує. І ось основна думка християнства – перемогти зло шляхом добра. Перемогти темру може тоді, коли запалиться світло. Тоді є світло. І коли чоловік не буде робити зла, коли він буде добрий, і коли таких буде шмат, то це буде сфера добра. Это я вам вельми такі популярні речі учить сутність християнства тут, на землі. Так от, поглядите, прості слова про темру і світло, про що на початку було Слово, і Слово було Богом, і нічого не сталося, крім Слова. Вельми глибокі думки, які усприймаються раціонально, але перш за все вони сприймаються духом. Бо слово – це ми, це чоловік. Без слова, без мови чоловік не існує. Він не мог бути. Вот что такое мова у плані онтологічним, як сутність на сьогоднішній. Это увогуле для людей, але для кожної нації, для кожного народу є своя мова. Своя мова для тих людей, які живуть відповідно соціальним порядку, відповідній території, які є індивідуальністю, які творять, які нечто роблять. І от ця мова дає їм можливість розвивати їх розум. Без мови вони не розвилися. Мова їм потрібна. Ті люди, які жили при Советах, пам'ятають концепцію русифікації. Вона і тепер не змінилася. Мовляв, белорусская мова появилась там у першину, в 14 столетии першие, там предметы з'явились и все. Вот это манипуляция, это демагогия. Мова была с каменного веку. Она была той мовой, трошки, может быть, иначе, якою мы теперь говорим. Письмово з'явилось позднее. И письмовость только на поздних етапах адміністрової якості мови. Спочатку письмовость прийшла през християнство, през греків, през болгар, і вживалася їхня мова. А потім поступово, коли розвивався соціум, коли розвивалися відносини між людьми більш складані,
то у пісьменныя дачыненні уключалася жывая мова. Не толькі сакральная мова, якой была старабаварская і грэцкая. Дык вось гэта для нас вельмі важна, што наша мова вельмі старажытная. Яна жыве разам з намі з самых давніх часоў, колькі можа сягаць наша гісторыя. Бо бальшыня нашай гісторыі старажытнасці, она не была не пісьмовай, она была вуснай. Але ж мова была? Мова была. Но і трэба зразумець яшчэ вось што мы, людзі, якія жывуць у гэты час, якія валодаюць інтэрнэтам, тэлефонам, тэлебачаннем, яны думаюць, што яны на вяршыні развіцця, на вяршыні цывілізацыі. Але навука паказвае, даследаванне, што гэта памылка. Чалавек старажытны, які не меў ось гэтых рэсурсаў, якіх маем мы, ён рабіў усё. Ён думаў над усім. Ён думаў, як выжыць. Ён паляваў, ён варыў, ён змагаўся, ён кожны дзень рашаў творчыя праблемы. Яго мазгі ўвесь час працавалі. Мазгі сучаснага чалавека у вельмі вялікай колькасці, і яны проста спажываюць тое, што дала ўжо культура. І вот мы павінны разумець, што тое, што закладзена нашымі продкамі, то, што закладзена ў святых кнігах, і то, што гаворыць сам Моне, гэта аснова, гэта сутнасць рэчы. І цяпер я коротко скажу на тое, што можа ўсім вядома, але трэба паўтараць. Тыя сілы, якія хацелі знішчыць народ, яны першым чынам хацелі знішчыць культуру і знішчыць мову. І таму наша мова, і не толькі наша любая мова нацыянальная, яна з'яўляецца абаронай існавання культуры. Вельмі цяжкі час быў у нас пасля таго, як мы страцілі нашу дзяржаву, Вялікае княства Літоўскае. Калі мы апынуліся ў цяжкой гістарычнай сітуацыі, вы ведаеце гісторыю, і вось тады нас ратавала мова. Была фактычна знішчана наша інтэлігенцыя, наш менталітэт, наша шляхта. Мова жыва у сяляцтве. Мовай вырасла наша культура. Вот это людзі, якія у значнай былі ступені непісьменныя, яны выратавалі нашу існаванне. Адраджэнцы — это беларусы, якія адрадзілі Беларусь, дзяржаву беларускую. Яны гэта цудоўна разумелі, яны гэта шанавалі, яны любілі гэтых людзей. Ворагі гаварылі наадваротнае. Вы можете пачуць цяпер пры саветах, мы чулі калгоснікі, там, это деревня і так далей. Вот, гэта ад ненавісці да беларушчыны. А не таму, што яны лічылі себе, значит, там, это ненависть, это наша основа. Наша інтэлігенцыя заўсёды, змагаючыся за бацькаўшчыну, за культуру, напісалі пра беларускую мову. Бо толькі з мовай будзе наше існаванне. Вы можете, і вы ведаеце шмат імперскіх канцэпцый, там камуністычныя былі, што, маўляў, мова гэта не мае значэння, гэта проста сродак сувязі. Вот, это ўсё для таго, каб мову знішчыць. Мова і сродак сувязі, але мова — гэта сродак культуры. Мова, паўтараю яшчэ раз, мова робіць чалавека. Вось ёсць кніжачка. Это першы том, на 2 томіках выдадзена нашага вялікага учонага, архівіста Євгена Колубовича.
Ён тут сабраў звесткі, як вынішчалася мова за часы расійскай імперіі ў 19 стагоддзі. Бо калі Беларусь была акупавана Расіяй, першым чынам, што яны пачалі рабіць, это знішчаць культуру, гісторыю, архітэктуру, кнігі, мову. Тысячы кніг былі спалены. Спалівалі нават Біблію на беларускай мове. Такое засведчана. Калі знішчалі унію, то святыя абразы і уніяцкія кнігі спаліваліся на дварах монастыроў. Это все зафіксавано. І от мова беларуская, асабліва мова Великого княства, яна была зафіксавана у рукапісах, у друкаваных кнігах, у бібліятэках. Пры кожным манастыры былі бібліятэкі. Пры церквах і пры касцёлах былі вялікія бібліятэкі. Найвялікшая бібліятэка была пры Спаса-Ефросіївскай царкве ў Полацку. Десяткі тысяч кніг. Бібліятэка Храптовіча. І сотні бібліятэк былі знішчаны расейцамі. Часткова яны былі вывезены ў Маскву, у Піцер, але кнігі беларускія, кнігі літоўскага пісьма, беларускага, яны проста знішчаліся, яны спаліваліся. Тое самае было і з рукапісамі. У гэтай кнізе вы убачыце вось апісанне всіх гэтых з'яў, як знішчалася мова. Напрыклад, ёсць такія жудасныя успаміны, калі, скажам, монаху, рускаму монаху монастыра, які завялі беларускі монастыр, было дадзена заданне спаліць архіў. І от ён паліў архіў з рукапісамі літоўскага пісьма, на беларускай мове напісана. І ён паліў 3 месяцы, паліў печ. І потым даў справаздачу, што все кнігі онага пісьма сожжены. Тут это есть. Мы павінны разумець, што гэта не проста такое варварства, якое, не думаючы, спалівала ўсё на сваім шляху, якой была, скажем, монгольская орда. Вот то, что мы маем цяпер, и то, что было в 19 стагоддзі, то, что прыйшло з намі пасля раздзелу Великого княства, гэта варварства ідэалагічнае, яно усвядомленае на тое, каб знішчыць наше існаванне. І гэта запісана у аналах іхных гісторыкаў, у выказванню іхных так званых духовных асоб. Это значит попов. Это записано, что политика повинна быть такой, чтобы ничто не нагадывало про існування Великого княства, как ничто не нагадывало про існування белорусской мовы. Так вот, вельмі добра, что есть такое свято международное. Оно приурочено, что в Бенгалии было забито 5 студентов, которые выступали за свою родную мову. Яны ахвяраваліся жыць сюды за мову. И это стало таким международным днем, а для нас это фактично национальное свято сегодняшнее. И треба его так расценивать, потому что нашему існуванню поражає перш за все то, что мы бачим, это знішчэнне беларускай мовы. Але мова живе в людях, живе в нас. Вот. И тому заклик мой такий, что мы тут свободны. Нас многих есть дети. Они повинны быть такими, наверное, повинны мову. Это все так просто. Это все так просто заховать мову. Просто на ней треба говорить. Усюди, завсюди, думать, читать, отчувать себя должен. Это вельми просто. И никто не залезет у вашу голову. Тут человек свободный. Если не могут сковать человечьи думки. Тому ось это для нас повинно быть вельми важным у нашем культурном існуванні, особливо за межою. Ось, бо у нас
тут сотні тисяч білорусів, практично і є можливість створити альтернативну Білорусь. Але вона буде тільки тоді, коли буде наша білоруська мова. Тут таких книжечок є шмат доволі, і я думаю, що в кінці нашої підготовки, вони будуть призом для тих, хто їх не має, бо, напевно, які мають ці книжки. Таким чином, писання диктовок, які кожен год пишеться в різних установах, це вельми важливий акт для нашої культури, для нас усіх, яка отримує і зближає. Так що успіхів вам, нам усім у цій великій справі білоруської мови. Живе Білорусь! Сьогодні ми розпочинаємо головну частину нашої зустрічі. Ці всі мають чим писати і на чим писати? Напевно, так. Добре. Диктувати буде спадарня Галина. Будь ласка. Спочатку я прочитаю текст Вацлава Ластовського. Это, вы знаете, наш вибітний діяч, адрадженець, який упершиню паспрабаваў абагуліць гісторыю Беларусі кароткім такім аглядзе кнігі. І яшчэ ён навуковец, пісьменнік, стварыў руска-крыўскі слоўнік, фактычна руска-беларускі. Ён вельмі шмат зрабіў для Беларусі. Лёс быў сумны, конечно. У 1938 годзе ён быў расстрэляны, але яго думкі, яго словы зналі. І так я прачытаю тэкст увесь. Потым мы яго запішам, а потым я его проверю. Итак, Вацлав Ластовский. Слово – это не только умовный знак для выражения думки, а мастацкий образ, вызванный найважнейшими адчуваннями, якія природа и жыццё выкликали у першабытным человеку. Яно знаходится у тесной сувязі с народным бытом, светапоглядом, историей, звычаями людей, а для гэтага мова есть вялікая нацыянальная легенда і скарбніца, святая спадчына, якая пераходзіць з пакалення ў пакаленне, ад дзядоў да ўнукаў. Увесь светапогляд і паэзія нашых прадзедаў замыкаліся ў мове. Кожнае слово было легендай павуткай, міфам было поўнае зместу і паэзіі, бо міф грунтаваўся на легенде, а легенда замыкалася ў слове. Слово ёсць творчасць усяго народу. Формы слова шліфаваліся многімі пакаленнямі і стагоддзямі, пакуль сталіся тым, чым яны ёсць сёння. Вось такі тэкст. Трэба даць часу, каб усё гэта праверыць. І мы зоймемся тым, што пачытаем вершы на беларускай мове. Будуць гучаць вершы беларускіх паэтаў, а таксама вершы палізняволеных. Першы вершы пачытае спадарня Галіна. Будь ласка. В вашей увазе верш Дануты Бичей-Загнетовой, Гилевича и Ворончака. Под казочным дубом на днем синим хлопец признавался в кохании девчине. И рехом той шепт отгукнулся меж гаю. Кохаю, кохаю. Я чула пяшчотное, шчырасці полное, мое белорусское, родное, кровное, такое раптоўнае, такое чароўнае, такое ласкавае, чыстае, як нёман празрыстае, як сонца іскрыстае, як казка, быліна, як песня жаданая, дагэтуль яшчэ ў жыцці неспазнаная. Вясновае слово,
ад шчырага сэрца. Яно прасвінела над хвалямі ў рэчцы, вятрыска шаптаў яго з лісцем між гаю. Кахай, кахай, шапталі яго сенажаць і дуброва, мільёнамі казано, тысячу нова, вясновае, светлае, цёплае слово кахай. Кахаю, люблю. Белорусскому краю бясконца я слов люблю полтораю. Полеткам житнёвым, зеленой дуброй кажу это слово намаченной мой. Край мой, белорусский край, дай мне пригорнуться, дай до твоего лесного, веросного долу, где так счастья много выпало на долю. Дай же пригорнуться, дай. Край мой, белорусский край, дай ты мне напиться, дай той воды горючей с той крыницы вечной, что от ран болючих ты орлов вылечил. Дай же пригорнуться, дай. Край мой, белорусский край, дай ты мне послухать, дай, як на лад пявучий старожитний мов. Там гомонять пущі, тут шумять дуброви. Дай же мне послухать, дай. Край, мой белорусский край, дай ты мне простися, дай. По твоих просторах, по шляхах бесконцах, у наших призорах, границой при солнце. Дай же мне простися, дай. Край мой, белорусский край, дай мне наглядеться, дай на твои просторы, на полиды речки, как у час опошен, взять с собой навечно. Дай же наглядеться, дай. Успомним, кто мы есть, что мы гаспадары у едности людской, а не у затятой змове. Давайте говорить народной, на своей, на белорусской мове. Любовью Беларусь мы здолеем согреть, родимая земля, моей души основа. Не дай померти нам, не дай нам онеметь. Мы будем жить до туль, покуль живая мова. Ты бабулина казка, ты матулина ласка, ты гаючая краска, ты от боли замова. Хлеб на чистом обрусе, храм, где Богу молюсь. Ты душа Беларуси, белорусская мова. Дякую, Спадарня Галіна. Іду прибирати. Так. Зараз ми послухаємо вірші у виконанні Олега Лазовського. Олег, будь ласка. Перший вірш розваги для себе. Зяно. Каб убачить повноту життя, треба бачить блакитное небо, зеленую траву, тягучую воду, жанчыну у природной красе. Каб адчуць красу нацыі, паглядзі на дзяўчат у народным убранні, на лузе квяцістай. Каб адчуць сутнасць духу, родной мовы, мелодию слухай. Янка Купала нашей ниве. Не загаснуть зорки у небе, поки небо буде, не загине край забраны, поки будут люди. Ночка темная на свете вечно
не ночуе. Зерня, кинутые в ниву, всходит да красуе. Наши зерня, наши думки не загинуть свету, блиснуть краской непоблеклой вечных огнецветов. С добрых думок, что мы маем, что мы кинем на своим дербане, будем внукам нашим жнива. Доля, панаванне, белорусскою рукою светлой правды сила, славу лепшую напиша, батьківщині милой, зацвіте яно, як сонце. После непогоди, в ровной волі, в ровном стані, між усіх народів, не загине край забраний, поки живі люди, не загаснуть зорки в небі, поки небо буде. Промовцы, Зенон. Гей, вы плакальщики, облесы всей планеты, жо Беларусь зникает. Янка Купала. Верш, створений у подіях часу 1907 року. Ворогам Білорусщини. Чого вам хочеться, панове? Який вас викликав примус? Забіть тривогу об той мові, якою я звався Білорус. Чому вам дика його мова, повірте, ваш ее не украв. Своє он тільки вспомнив слово, з яким родився, подрастав. Теперь вы заговорили, за пекой вышли, як земли. А что ж дагэтуль вы робили? А де ж дагэтуль вы были? Ваш брат и темер, и голодный, хатинка свой живая век. И век не знал он дум свободных, и крывдил свой брат, человек. Чему? Вам страшно наши слезные песни, и жаль бы страшно вам глухой. Вам жутко солнце на продвесне, милее вам холод с темнотой. А что ж вам, белорус, такого посмел зробить, посмел сказать? Эх, треба учить вас еще много, як своего брата поважать. Эх, киньте кривдами кормиться, кожный народ сам себе пан. И белорус может зместиться в семьи неоличенной славян. Напасти лаенькой напрасной грудей не варто мозолить, не погасить вам правды ясной. Жил белорус и будет жить. Не стойки хамские натуры на карках вынесли своих, и свист доносчиков понурых, поверьте, не забудете их. К свободе, ровности и знанию мы протеребим себе след и будем внукам панування там, где сегодня плача дед. Дякую, Олег. Сябры, мы сегодня слухаем верши не только классиков, а так само верши наших героев, белорусских полизневоленных. Я хочу запросить до читания верша полизневоленную Ольгу Филатченкову. Ласка, Ольга. День добрый. Пробачьте, я, конечно, не претендую на мастацкую некую коштовність, просто это слово от сердца. Это сапраўды мае вершы, але не ўсе яны напісаныя ў зняволенні. Вось першы, які я вам хочу прачытаць, то гэта я яшчэ напісала ў 18 годзе, таму ён такі стары. Вось, ён прысвечаны якраз роднай мове. Родная мова, салодкія гукі, хочацца слухаць яшчэ і яшчэ. Пяшчотныя словы, ласкавыя рукі, мова як рэчка імкліва цячэ.
Мелодії гэтай ноты бясконца, хай над краіною нашай гучаць, хай узлятае да самага сонца, нікому, ніколі яе не стрымаць. Ось, ну яшчэ трошки вас памучаю. А гэта ўжо напісана за кратамі, калі я сидзела на валадарцы, і там мне чамусьці пісалася. Падаюць лёгкія хлоп'я з нябёсаў, мне на шчаку прыляцела сняжынка. Адлюстраваннем разбураных лёсаў хутка растане, і будзе слязінка. Горач, бяссілле, няволя, расстанне, снегам бялюткім на нас ападае. Толькі бяду пераможа каханне, недзе наперадзе шчасце чакае. Ну і вось яшчэ апошняе. Чаму я не мастак? Калі бы я умела, намалявала б твары любімыя мае. Чаму я не пясня? Я б вам складала песні пра радасць і каханне, пра кветкі на акне. Чаму не думка я? То кожны дзень у сэрцах была б я з вамі разам усе ночы і ўсе дні. Чаму не птушка я? На волю б паляцела праз краты, праз аблокі, праз горада агні. Вельмі хороше. Дякую, Ольга. Зараз ми послухаємо вірші Різняволеного Дениса Івашина, і його вірші почитає жонка Ольга. Добрый день. Мы прочитаем было 4 из самых первых. Денис написал такие довольно оптимистичные и звучайно для его вірш. С простокутника суму гляжу ў нябёсы, с падевам надеі сердца гарыць. Знікаюць у форме здранцвення пакусы, прагу свабоды нельга скарыць. Як немажліва нарадзіцца зноў, спыніць раптоўна часу бег, вярнуць назад няшчымнасць слоў, у паветры горным запаволіць рэха. Бо толькі з ёю здабудзеш спакой, бо толькі з ёю душа ляціць. Чалавек без яе, мёртвы душою, прагу да волі не можна скарыць. Еще такий вірш, трошки пазней написав, в 1922 году писав нам. Няскорана. Маёй души нестерпны боль, горить вогнем открытой раны. Журботный клич я чую твой, які звертаєш ти до пана. Галосиш по синах твоїх, яких під серцем ти носила. Усі скарби, якими одарила їх, прагой свободи освятила. Твоє сини – булатний меч, спрадвеку голову не угинають. Загартовала душі сеч, рабов до раю не пускають. Супер. Передам Денису, Віталій, так, слово його. І ще з таких, трошки опошніх уже, які в минулому році прийшли до нас. Ну і це ось такі коротенькі, часто характерні, але, скажімо так, життєве кредо Дениса. Не спиняться, не наракать, але рушить наперед. Не зневірватися, не голосить, але натхненням жить. Не сумніватися, не отступать, але на струнки узбираться берег. Не догаджать, не бояться, але свободным быть. Несколько месяцев тому прислал такий великий вірш «Красує калина». Волей стальовой бруніючих ти, а голеним нервом картується дух. Життя вогонь ахвярують брати, розбиваючи водністю рабства ланцюг. Озеро крашуче, шаблю узмах, швадрону залп і рве повітря. Кров закипає, нищить страх, земля дрижить у глибоких недрах. Ворог імкнеться з граї драпежний, обринуть айчини остатній заслон. Червоніє каліна у віхурі снежним, стоїть непохисно, нярошно швадрон. З души, спрагуючи вирвать маленье, нешимную здание крушнее лавины, застилая темра крыжову зихотенье, и падают у снег громкі калины.
У житті і смерті, шалёным караходзе, з вогнішча пакуту спавітага слязьмі, стыхіі дыхання узносіцца ў народзе, і з аднаго зерня паўстаем усе мы. Шляхетнай адвагай пламенее прастора, вясна пакаленняў узгарае жыццём. Голасы ў мільёны зліваюцца хорам, рушэнне крочыць на гонар братом. Лукішак пляц, гара Гедеміна, веліч росу ў спачыне тваім. Красуе, шуміць і гамоніць каліна, касінерская слава ў сэрцы маім. Дякую, Ольга. Таксама для нас падрыхтаваў вершы Зенон Станіславович. Я прочитаю верш нашего гения Францишка Богушевича. У нас шмат гениев. Максим Богданович, Францишек Богушевич, Янка Купала. Это невероятная поэзия, невероятная литература. Осенью, початку 90-х годов, в конце листопада, я был у Кушлянах у доме Францишка Богушевича. Это такий шляхетский дом одноповерховый, покрытый контом, с верандой. Была ночь, светил месяц, и была шерень на желтой траве. Холодно было, был мороз. Я помню, вышел на двор и из веранды думал, что так глядел на свет Францишек Богушевич. И мне пришла в голову эту месячную морозную ночь думка, як ён памёр. Ён удзельнічаў у шыхтах Каліновскага. Ён быў інсургент. Ён змагаўся за бацькаўшчыну. І вось аднойчы яны начавалі ў морозную ноч на зямлі. Не было дзе пераначаваць. І хлопцы знесілены проста спалі на гэтай мерзлай зямлі. І ён адмарозіў сабе лёгкія. Была хвароба, пнеўманія, як цяпер кажуць, запаленне лёгкіх. І ён памёр. І от чамусь я гэта вспомніў, калі чытаў яго верш знакаміты «Моя дудка». Дык я яго і прачытаю. Эх, скрушу я дудку, такое заиграю, что всім буде чутка от краю до краю. Ой, то буде грання, як на повітання, як на веселе, недовго текеля. Прентка скончу песень, поки дудка тресне. Ці поглохнуть люди, ці высохнуть груди, силы надорвутся на радостные дудцы. И вытекут слезы на сухие лозы, выйдет душа парой, подымется с хмарой, туманом на речце, росой разлиется, колосочки зросят, как жить удалось. А хлеб з'їдуть люди, і знов сльоза буде. Ну так грай же, дудка, грай, как же было чутко, как аж в уши драла, как ты так играла, как земля скакала. Заграй так весело, как усе укол, взявшися в боки, ти пошли у скоки, як віхор на полю, аж вилючи з бою. Каб аж реготали і все скакали, каб скакали гори, як впали на море, як пани на барі, каб вот як скакали, каб аж пил кужився, каб свят завалився, дим все крутився, як у нашого брата у п'яного хата. А чому ж не граєш? Хіба ти не знаєш, не ведаєш хіба, що як тая риба, ды на лёзе б'ецца, так вот я, здаецца, 40 гадоў б'юся, ніяк не звернуся, ніяк не натраплю вадзіцы хоць каплю. Ды такой вадзіцы
ды с такой крылицей, что як кто набьется, дык вольным стается. Грай, васола, грай, альбо долю дай. Енчиш без умолку. Не буде толку. Кину ж дудку тую і зроблю другую. Тепер зроблю дудку от жалю, от смутку. А? Зроблю ж другую, жалейку смутную. Да как так заграла, как земля стогнала, от как як заграла, как слезни пробрала, как аж було жутко, от та моя тутка. Вот зроблю такую, дай же поспробую. Ну да грай же, усё вспоминай же, что день и что ночи, плачь, як мої очі, над народу долей. І плач, що розболей, плач, как достатка, глась, як матка, хаваючи дети, день, другий і третій, і грай сльозним тоном над народу сконом. Как ти так іграла, как небо розбрала, як сльози не стане, затишне і гранне. Кинь навколо оком, де кривавим соком, не сльозой заплачеш, як усього бачиш. Як криві не стане, тоді кину гранне. Дякую. Вірші прочитали всі, хто рихтувалися, але може є такі, що не рихтувалися, не ожидаються. О, видатно. Надумав. Тільки в серце тривожним працюю, за країну родимую зад. Вспомню вострую браму святую и вояков на грозных конях. Пера и пени проносятся кони, рвутся, мкнутся и целска хрипят стародавней литовской погони. Не разбить, не склонить, не стремать. У безместные дали вы летите, звали под вами воды. Вузаким у погони спасите, шляхи вас идут, и куды мояны берез. Понеслись за твоими детьми с тобой, что забыли тебе, оберклись, продали и отдали в полон. Биться в сердце и биться лицами, не давайте чужинцам быть. Хай путаются в сердце ночами, обратимы стараться болеть. Мать родная, мать краина, не вести царя погибой. Ты богатство прими своего сына, за тебе ему ляться, дозволился летут, летут стейками, славно збуя далеких ремет, страдал литовской погони, не разбить, не спалить, не стремать. Добре, хочется завершить нашу встречу словами нашего великого белоруса Францишка Богушевича. Не покидайте ж мови нашої білоруської, як не умерли. Дякую всім.